Перад падлікам галасоў назіральніку неабходна заняць месца каля стала, якое б забяспечвала яму нармальны агляд таго, што адбываецца на стале. Да пачатку падліку галасоў назіральніку неабходна звярнуцца да старшыні камісіі і заявіць вусна аб правядзенні адкрытага і галоснага падліку галасоў, пры якім змест кожнага бюлетэня дэманструецца кожнаму прысутнаму сябру камісіі і кожнаму назіральніку. У выпадку невыканання прапановы, а таксама якіх-небудзь парушэнняў працэдуры падліку, назіральнік павінен скласці скаргу і падаць яе старшыні камісіі пасля заканчэння падліку, але да пачатку выніковага пасяджэння камісіі. Назіральніку трэба прысутнічаць пры разглядзе скаргі на выніковым пасяджэнні, патрабаваць копію рашэння камісіі па скарзе, перапісаць неабходныя дадзеныя выніковага пратаколу участковай камісіі ў сшытак і перадаць інфармацыю кампаніі права выбару ва ўстаноўленым парадку, сфотаграфаваць выніковы пратакол і даслаць фота пратаколу, а таксама іншыя фота-відэаматэрыялы, якія ёсць у наяўнасці кампаніі права выбару. Знаходзіцца на сувязі, каб у выпадку неабходнасці удакладніць у вас дадзеныя. Не выключайце тэлефон. Раніцай наступнага дня пасля галасавання перадаць сшытак і копію пададзеных скаргаў каардынатару. У выпадку неабходнасці падаць скаргу ў вышэйшую камісію. Магчымыя парушэнні выбарчага заканадаўства. Адным з распаўсюджаных парушэнняў пры падліку галасоў з'яўляецца адсутнасць паасобнага падліку бюлетэняў па розных відах галасавання. Таксама камісіямі часта не абвяшчаюцца вынікі такога паасобнага падліку. Але самай вялікай праблемай працэдуры падліку галасоў з'яўляецца той факт, што змест бюлетэняў не прад'яўляецца ўсім прысутным. Згодна з прапановай, якая падаецца назіральнікамі кампаніі права выбару, пры акрэдытацыі падлік павінен весціся адным сябрам камісіі, які б дэманстраваў змест кожнага бюлетэня і абвяшчаў у голас выбар выбаршчыка, каб кожны з прысутных сябраў камісіі і кожны назіральнік мог бачыць, насупраць прозвішча якога кандыдата ў дэпутаты выбаршчык зрабіў адзнаку. У выпадку адсутнасці такога галоснага і адкрытага падліку галасоў ніхто, ні назіральнікі, ні шараговыя сябры камісіі не могуць быць упэўненыя ў выніках падліку, хоць выніковы пратакол падпісваюць усе сябры камісіі. Алгарытм паводзінаў назіральніка. Заняць месца каля стала камісіі перад пачаткам падліку галасоў. Заявіць вусна аб адкрытым і галосным падліку галасоў. Назіраць падлік і па магчымасці ажыццяўляць фота і відэафіксацыю згодна з артыкулам 13 Выбарчага кодекса Рэспублікі Беларусь. У выпадку невыканання прапановы і іншых парушэнняў скласці скаргу і падаць старшыні пасля заканчэння падліку галасоў. Прысутнічаць пры разглядзе скаргаў, патрабаваць копію рашэння камісіі. Перапісаць выніковы пратакол камісіі ў сшытак, зрабіць яго фота і перадаць інфармацыю кампаніі права выбару. Перадаць сшытак і копію скаргаў каардынатару. Заключэнне. Дадатковую інфармацыю вы можаце атрымаць у метадычных дапаможніках кампаніі і на нашым сайце pvby.org, а таксама ў сацыяльных сетках кампаніі права выбару, Facebook і Аднакласнікі. Кампанія назірання права выбару 2018 удзячная вам за вашу актыўную грамадзянскую пазіцыю і дапамогу. Разам мы зможам дамагчыся сумленных і справядлівых выбараў у Рэспубліцы Беларусь.